Фунтас Марыюс, пяты клас, Трапскі яслі-сад, сярэдняя школа. Пятрусь Броўка, калі ласка, у любімай мове, роднай, наскай. Ах, якія словы, калі ласка, як звіняць яны сардэчнаю струною, праз усё жыццё ідуць са мною. Трапіць госць у будзень, а ці ў свята. Калі ласка ў хату. Не паспелі сесці пры сустрэчы, як патэльня засквярчэла ў печы. Бульба, смажаніна і каўбаска. Пакаштуйце, людцы, калі ласка. Хлопец кажа дарагой дзяўчыне: «Калі ласка, будзеш гаспадыняй. Эх, жыццё збудуем мы прыгожа, усе з табой нягоды пераможам». Гром грыміць, з нябёсамі размова. Калі ласка, цёплы дождж вясновы, і не вельмі буйны, і не рэдкі. На сады, на пушчы, на палеткі, на грыбы, на ягады, на кветкі. Калі ласка, наш звярот бясконцы, мы гаворым ранішняму сонцу. Калі ласка, сонца, выйдзі з хмары, радасцю аблашчы нашы твары і ўзнімі з сабою нашы мары. Калі ласка, нашай роднай мовы шчырыя і ветлівыя словы.